Прывітанечка, гэта крынж тыдня. Тут мы збіраем і абвяргаем самую махровую прапаганду, якая гучыць з боку беларускіх чыноўнікаў і праўладных журналістаў. Каб быць у курсе, падпісвайся на Еўрарадыё у Ютубе і ў Інстаграме. Там кожны дзень шмат цікавага. Ну а цяпер мы пачынаем. Дэпутатка Гомельскага райсавета Вікторыя Ладуцька, абмяркоўваючы новую рэдакцыю Конституции, выказала свой боль. Очень часто и в нашей своей основной депутатской деятельности, и в общественной деятельности, когда встречаешься с гражданами, рассматриваешь обращения граждан, которые поступают к нам в районный совет депутатов, к нашим депутатам, то иногда замечаешь, что наши люди пытаются, скажем так, обращения многие носят потребительский характер и пытаются решить свои личные вопросы за счет государства. Гэта ж трэба, што людзі ўдумалі, прыходзяць да чыноўнікаў, каб вырашыць свае праблемы. Відаць, ідэальная сітуацыя для дэпутаткі такая, каб людзі былі недзе там самі па сабе, а дзяржава сама па сабе. Дэпутат Палаты прадстаўнікоў Ігар Завалей лічыць, што беларускія ўлады мусяць ствараць лідараў меркаванняў. Так і кажа, гэта вельмі важна. Вы паглядзіце, колькі падпісчыкаў у блогераў. У гэтай ініцыятывы вялікія перспектывы. Прызначаць паспяховых блогераў можна указамі Лукашэнкі ці пастановамі Савета міністраў. І колькасць падпісчыкаў адразу вызначаць. Дзе-небудзь пад Лунінцам можна пабудаваць завод па вытворчасці лідараў меркаванняў, а экспарт блогераў, асабліва ў краіны Афрыкі, стане надзейнай крыніцай валюты для бюджэту. Беларускія міратворцы ў Казахстане занятыя вельмі важнай справай. Яны правяраюць дакументы ў казахстанскіх паліцэйскіх. Ды гэтае відэа яшчэ і пастановачнае. Мяркуйце самі, паліцэйская машына не выпадковая. Яна чакае, пакуль салдаты падыдуць да скрыжавання. Ну, як кажуць, ні разу не спаліліся. Хто стаіць за гэтымі бандытамі? Відэа з такім загалоўкам з'явілася на YouTube-канале газеты «Беларусь сегодня». Часам нават праўладныя прапагандысты ўмеюць задаць правільныя пытанні. Неўзабаве відэа выдалілі з Ютуба. Пытанне так і засталося без адказу. На праваслаўныя каляды ў цэнтры Мінска абрынуўся мост. Праз пару гадзінаў ДАІ апублікавала схему, па якой кіроўцам трэба аб'язджаць закрытыя вуліцы. Госавтоинспекцией совместно с проектными организациями разработана схема изменения организации дорожного движения в центральной части города. Ограничения введены с учетом изменения маршрутов общественного транспорта для исключения заторовых ситуаций по кратчайшему пути объезда закрытого участка. Кіроўцы схему і тлумачэнні не вельмі зразумелі. Увечары Мінск спыніўся ў 7-бальных пробках. Гэта быў крынж тыдня на Еўрарадыё. Праз пару дзён будзем разбірацца з наступнай порцыяй хлусні і прапаганды. А пакуль усім міру, разборлівасці і добрых, праўдзівых навінаў.